14 жніўня серада. Вітаю, Сергей Пацасонны, Белсадзум. На відэасувязі з гасцямі гаворым пра некаторыя тэмы дня. І вось пра што сёння. Фонду Байсол 4 гады. Што зроблена і чаму так перашкаджаюць рэжыму? Гісторыя беларускай салідарнасці. Украінскі наступ у Курскай вобласці працягваецца. Ёсць і беларускія акцэнты ў гэтай справе. Рэжысёр Андрэй Гнёт патрабуе нашай салідарнасці. Слуханні ў судзе 27 жніўня ў Белградзе могуць стаць вырашальнымі пра ягоную экстрадыцыю ў Беларусь. 4 гады таму, 14 жніўня 2020 году, утварыўся фонд Байсол. Гэтак беларускае грамадства адрэагавала на хвалю беззаконня і гвалту, што абрынуўся на Беларусь пасля прэзідэнцкіх выбараў. Арганізацыя ёсць прыкладам салідарнасці для ўсіх, хто апынуўся ў цяжкім становішчы і штодзень паказвае, як нават у складаных умовах можна быць побач з тымі, хто мае ў гэтым найбольшую патрэбу. Такімі словамі павіншавала фонд Святлана Ціханоўская. Сёння Байсол падтрымлівае шэраг грамадскіх ініцыятываў, дапамагае палітзняволеным і іхным сем'ям, дасылае ва ўкраіну гуманітарную дапамогу і падтрымлівае там беларускіх ваяроў. Больш за 1000 чалавек каманда фонду экстранна эвакуявала з Беларусі, дзе ім пагражала турма і катаванні. І ўжо цяпер на відэасувязі сузаснавальнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Вітаю, Андрэй. Добрый дзень. Віншаванні. 4 гады гэта шмат для фонда ці гэта толькі маленькі пачатак? Но калі казаць пра тую колькасць спраў, якія робяцца штодня, то 4 гады можна спакойна памнажаць на некалькі гадоў. Я не ведаю, колькі гэта у нармальных людскіх гадах, але думаю, што ніяк не менш, чым год за два мы зараз пражылі. І гэта, канешне, толькі пачатак вялікага шляху, бо наперадзе яшчэ доўгі шлях да Беларусі, у якую мы ўсе павернемся новымі ў новую Беларусь. Таму я магу сказаць, што гэта дастаткова шмат часу пройдзена, але наперадзе яшчэ больш. А калі казаць пра галоўныя справы, якія рабіліся за гэты час, што можаш з упэўненасцю сказаць, што вось гэтым ганаруся, і гэта самае важнае для мяне? Самае важнае для мяне і тое, чым я ганаруся, гэта тое, што наша штодзённая праца, дзякуючы вам і партнёрам і журналістам у тым ліку, яна стварае адмысловую культуру салідарнасці ў Беларусі. Гэта культура салідарнасці значна шырэйшая за просты данат. Гэта культура, якая дазваляе людзям далучыцца да чагосьці большага, якая дазваляе ўвесь час памятаць пра тое, што калі ты салідарны, ты заўсёды можаш разлічваць на дапамогу сваіх суайчыннікаў і заўсёды сам прыйдзеш на дапамогу, калі хтосьці ў ёй будзе мець патрэбу. Так што вось гэта самая вялікая справа і гэта самае вялікае дасягненне нашай працы за гэтыя 4 гады. Вось менавіта, калі ўзгадваеш пра беларускую салідарнасць і глядзіш на дзейнасць Байсол, ці гэта той момант, калі ахоплівае таксама гонар і гаворыш сабе, ну так, беларусы вельмі крутыя, ці ўсё ж такі беларусам яшчэ шмат у чым трэба папрацаваць, і калі трэба, то ў чым? Но нема нейкіх межаў у тым, каб развівацца і самадасканаліцца, таму мы заўсёды можам працаваць над сабой і станавіцца яшчэ лепшымі ў сваёй працы і ў дасягненнях. Але што дакладна трэба сказаць, далёка не кожная мова мае ў сабе адмысловае слова для такой салідарнасці, якая характэрна для беларусаў. Гэта талака, калі людзі збіраюцца разам і робяць нешта. А вось у нас гэтае слова ёсць, это значыць, што яно мае гістарычнае значэнне, што гэта прысваітая для беларускай нацыі рыса, і гэтым, канешне, трэба ганарыцца. І ні адна дыктатарская ўлада, ні савецкая, ні расійская імперія, ні сённяшні лукашызм, яны не змаглі вытравіць гэта з людзей. Усё роўна гэта адраджаецца кожнае пакаленне, і раз за разам беларусы паказваюць, што яны могуць быць салідарнымі, і што мы з'яўляемся такой нацыяй, якая здольная на вось гэтую салідарнасць. Вось, на маю думку, заўсёды гэта ініцыятыва знізу, гэта тое, што ўпісвае нас у еўрапейскі кантэкст. І тое, чаго мне часта не хапае, таму што многія глядзяць на тое, а што лідар скажа, а хто нас павядзе наперад і гэтак далей. Ці у вашай арганізацыі гэта лідарская дзейнасць, і ўсё ж такі тут выключна беларусы знізу?
Калі казаць пра тое, як працуе байсол і як працуе байсол са сваёй аўдыторыяй, то безумоўна гэта ў першую чаргу дэцэнтралізацыя. Мы даём мадэль, па якой можна працаваць. Я ведаю, што шмат груп, якія ў Беларусі зараз застаюцца і працуюць у паўпадпольным стане, у партызанскім стане, яны таксама выкарыстоўваюць тыя ж самыя мадэлі салідарнасці, што і мы. Адказваюць на выклік, спрабуюць пралічыць нейкія праблемы ў будучыні. І вельмі важна разумець тое, што тут у гэтай сітуацыі лідарам з'яўляецца воля чалавека, якая ёсць альбо яе няма. Калі ты хочаш дапамагаць, калі у цябе ёсць жаданне дапамагаць, то вось ты і лідар. І ў гэтым вельмі важны момант. Таму на нізавым узроўні, на ўзроўні наўпроставай дапамогі асаблівага лідарства не трэба. Трэба толькі агульная рамка і разуменне, што мы працуем вось па такіх правілах і працаваць па іх. Так што вось гэта вельмі добры прыклад, я абсалютна згодны наконт таго, што гэта яднае нас і набліжае нас да Европы, бо гэта вельмі адрозніваецца ад дэспатычных мадэляў, якія прысвоіты, напрыклад, той ж самай Масковіі, вось, і там, дзе чалавек заўсёды падчыняецца дзяржаве, заўсёды шукае кагосьці галоўнага. Тут нам не абавязкова шукаць галоўных, каб рабіць нашае ўласнае жыццё лепш. То бок не чакаць, пакуль Андрэй Стрыжак скажа, давайте рабіць збор, можна проста запрапанаваць і зрабіць разам гэты збор і дапамагчы. Андрэй, а калі казаць за гэтыя 4 гады ў лічбах нейкіх, то колькі гэта асобаў, колькі гэта беларусаў, якім вы дапамаглі? На сённяшні дзень гэта больш за 2, амаль 3 десяткі тысяч чалавек. Сёння мы будзем яшчэ даваць лічбы на картках у нашых сацыяльных сетках, там можна будзе паглядзець менавіта які расклад па розных тыпах дапамогі, якія былі аказаныя. Калі казаць пра тых, хто дапамагае, то на сённяшні дзень гэта прыблізна такая ж самая колькасць людзей, якія жывуць у Талочыне альбо ў Добрушы, гэта 23 плюс тысячы чалавек. Я вельмі жадаю, каб у бліжэйшы год альбо там бліжэйшыя гады гэтая лічба дарасла хаця б да колькасці жыхароў маёй роднай рэчыцы, да 70 тысяч чалавек. Вось, ну і потым далей. Бабруйск, Гомель, Мінск і зрэшты Уся Беларусь таксама будзе ахопленая гэтым усім. А калі мы говорим пра сумы, то гэта дапамога, пэўна, ад самых мінімальных нейкіх сумаў да гіганцкіх. Як гэта выглядае? Фактычна на сённяшні дзень самая мінімальная сума, якую атрымліваюць людзі ў межах дапамогі байсол, гэта разавыя выплаты на спецыяльныя праграмы, якія звязаны з дзецьмі палітвязняў. 3 разы на год мы выплочваем дзецям палітвязняў дапамогу. Гэта да летніх канікулаў, да пачатку навучальнага году і да калядаў. Вось якраз зараз ідзе збор для дзяцей палітвязняў, якія ідуць у школу. Там засталося літаральна некалькі тысячаў. Я спадзяюся, што сёння ў наш дзень народзінаў мы яго такі закрыем з вашай дапамогай і заклікаю іх далучацца. І гэта 100 еўра на кожнага дзіцёнка. Але 3 разы на год гэта значыцца з мінімальная сума, якую адзін чалавек можа атрымаць да 300 еўра. І калі казаць пра самыя вялікія сумы, яны хутчэй за ўсё звязаныя з персанальнымі зборамі. Там верхняга нейкага рубежа няма, колькі чалавек збярэ на сябе, столькі і будзе. Было і 15 тысяч на одну гісторыю. Ну, канешне, калі гэта такая вусцішная гісторыя, якая ў людзей выклікае нейкі водгук. Так што, ў прынцыпе, тут нейкага верхняга рубежа няма. Ну, вось так выглядаюць лічбы. А калі узгадаць нейкую, самую неверагодную гісторыю, которая табе запала ў памяці за гэтыя 4 гады дзейнасці? Ну, іх шмат, насамрэч, калі глядзець па розных кірунках і па эвакуацыі, і па зборах, і па працы з ініцыятывамі. Часам бывае, што проста сустракаеш такіх людзей, якіх ты там 20 год не бачыў, потым аказваецца, што вы ўсё жыццё хадзілі дзесьці побач і займаліся прыблізна тымі ж самымі справамі. Альбо калі, напрыклад, усе абсалютна безнадзейны збор, і ты звяртаешся ўжо з апошняй надзеяй да сваіх падпісчыкаў і атрымліваеш адной сумай недастаючую суму і можаш закрыць нейкае пытанне, і чалавек у выніку атрымлівае дапамогу. Альбо калі абсалютна безнадзейная гісторыя, падаецца, што чалавека немагчыма вывезці з Беларусі, немагчыма эвакуяваць, і ўсё-такі атрымліваецца праз нейкія там фантастычны збег абставінаў, акалічнасцяў. І гэта рэальна штодзённая нашая практыка. Мы проста ўжо настолькі звыкліся з тым, што увесь час адбываецца штосьці настолькі неверагоднае, што складана нешта такое асаблівае адно выдзеліць. Андрэй, як сёння выглядае беларускае пытанне на міжнароднай арэне? Бо вельмі часта даводзіцца чуць, што наша беларуская справа сыходзіць кудысьці на фон, на задняе пытанне, вядома, падзеі ва ўкраіне.
Самае галоўнае гэта каб наша беларуская справа для нас, для саміх беларусаў была на першым месцы і была ў фокусе. І з гэтым таксама ёсць пытанні, тому што людзі кажуць, што яны паступова расчароўваюцца альбо ў лідарах, альбо ў самой ідэі, пачынаюць займацца сваімі справамі. Гэта натуральны працэс, 4 гады ўжо прайшло, як бы мы амаль равеснікі нашай рэвалюцыі, і можна сказаць, што за гэты час шмат людзей ўжо проста адышло ад спраў. І ясна, што чым менш людзей увесь час прамаўляюць, увесь час прыцягваюць і увесь час фокусіруюць увагу на падзеях, якія адбываюцца ў Беларусі, тым менш пра гэта ведаюць замежнікі. І таму, напрыклад, мы разам з народнымі пасольствамі ў складзе кааліцыі хуткай гуманітарнай дапамогі зараз будзем ладзіць глобальную эстафету салідарнасці з Беларусю, на якой будзем распавядаць якраз таки людзям у іншых краінах пра тое, што такое Беларусь, чаму яна важная, чаму трэба яе падтрымліваць. Праз прыклады таго, як беларусы, якія прыехалі ў гэтай краіны ў свой час, паўздзейнічалі і паўплывалі на развіццё гэтых краінаў. Таму што не сакрэт, што беларусы з'язджалі з краіны не толькі пасля 20-го года, і раней таксама эміграцыя за лепшай волей і долей ішла, і шмат хто зрабіў велізарны ўнёсак у развіццё тых краінаў, куды прыехаў. І вось проста нагадаць, што гэта Беларусь з'яўляецца часткай глобальнага кантэксту, глобальнай супольнасці, што гэта забытая краіна ў самым цэнтры Еўропы, яна мае права на тое, каб быць у роўным шэрагу гэтых пачэсных удзельніц сусветнай супольнасці. Так што будзем гэта разам усе рабіць, і я думаю, што тады будзе нейкі вынік. Калі мы проста будзем сидзець і наракаць на то, што вось там Ціхановская не дарабіла, ці Стрыжак, ці там Белсат не зрабіў штосьці, то нічога і не будзе. Так што кожны на сваім месцы трэба ўзяць і зрабіць хаця б нейкі свой кавалачак працы і зрабіць так, каб Беларусь была ў фокусе. Як ты кажаш, працуем далей, бо беларус. Дзякуй, Андрэй, за гэтую размову. Яшчэ раз віншаванні і дзякую за тую справу, якую робіце. Сузаснавальнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак на відэасувязі. Служба вонкавай выведкі ўкраіны заклікала сваіх суграмадзянаў не наведваць Беларусі. Сярод рызыкаў такой паездкі затрыманне пасля фільтрацыйных захадаў на ўездзе і паглыбленага аналізу змесціва мабільных тэлефонаў. Апроч таго, сцвярджаюць выведнікі, за украінцамі ў Беларусі пільна сочаць спецслужбы і міліцыя. Пра іншыя навіны з Беларусі і свету у нашым аглядзе. Злучаныя Штаты пацвердзілі, што Расія выводзіць частку войскаў з Украіны ў Курскую вобласць. Пра тое, што Расія перакідвае войскі на поўдзень нават з Калінінграду, заявіў напярэдадні міністр нацыянальнай абароны Літвы Лаўрынас Кашчунас. Паводле Wall Street Journal, Вашынгтон яшчэ вызначае важнасць гэтага кроку для Расіі. Кіраўнік дыпламатыі еўразвязу Жозеп Бурэль падкрэсліў, што аб'яднаная Еўропа цалкам падтрымлівае змаганне ўкраінскага народу. Тым часам лукашэнкаўскія ўлады імітуюць перакідванне войскаў на мяжу з Украінаю. Паводле супольнасці чыгуначнікаў, толькі вельмі нязначная частка вайскоўцаў і тэхнікі даехала да мяжы. Пераезд аднаго 37-вагоннага цягніка адпавядае хутчэй дэзінфармацыйнай або інфармацыйна-псіхалагічнай спецаперацыі з боку лукашэнкаўскага рэжыму, пішуць чыгуначнікі. Былога дырэктара шклозаводу «Нёман» Ігара Бацяна будуць судзіць за здраду дзяржаве. Працэс мае пачацца 26 жніўня ў гарадзенскім абласным судзе. 60-гадоваму мужчыну пагражае ад 7 до 15 гадоў калоніі. Акалічнасці справы невядомыя. Ігар Бацян узначальваў шклозавод «Нёман» больш за 12 гадоў. У 2020 годзе чыноўнік публічна сябе не праявіў. Нямецчына выдала ордар на арышт падазраванага ў падрыве паўночнай плыні. Абвешчаны ў вышук украінец, паводле версіі следства, апошнім часам быў у Польшчы. Двое іншых падазраваных, мужчына і жанчына, таксама грамадзяне Украіны, разам кіруюць дайвінг-кампаніяй. Маюць неабходную кваліфікацыю, рыштунак і ліцэнзіі. Выбух на паўночнай плыні адбыўся ў верасні 2022 года. У Полацку знясуць недабудаваны лядовы палац у мікрараёне Аэрапорт, пішуць народныя навіны Віцебску. Мясцовыя ўлады спадзяваліся пабудаваць палац гульнявых відаў спорту за кошт рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў. Знесці 15-гадовы даўгабуд плануюць до 12 лістапада. Упраўленне капітальнага будаўніцтва шукае падрадчыка. Апеляцыю Андрэя Гнёта на пастанову аб экстрадыцыі з Сербіі разгледзяць 27 жніўня ў Белградзе на адкрытым паседжанні. Скаргу на пастанову найвышэйшага суда ў Белградзе беларус падаў 18 чэрвеня. Андрэя Гнёта затрымалі ў Сербіі летась у кастрычніку. Пасля 7 месяцаў турмы яго перавялі пад хатні арышт.
41гадовы Андрэй Гнёт, рэжысёр тэлерэкламы і музычных кліпаў, журналіст і сузаснавальнік аб'яднання SOS.BY, прызнанага ў Беларусі экстрэмісцкім фармаваннем. Рэжым Лукашэнкі абвінаваціў Гнёта ў нявыплаце падаткаў і абвясціў у вышук праз Інтэрпол. Праваабаронцы і адвакат Гнёта настойваюць, што яго пераследуюць з палітычных, а не эканамічных матываў. Месяц таму генеральны сакратарыят Інтэрполу выкрасліў палітуцекача са свайго спісу, прызнаўшы, што запыт на ягоны вышук мае палітычную афарбоўку. Сербскія ж улады заяўляюць, што цяпер яны кіруюцца не запытам Інтэрполу, а двухбаковымі дамовамі з Беларуссю аб выдачы. І, уласна, Андрэй Гнёт сам на відэасувязі ўжо цяпер. Вітаю. Добрый день. Спадару Андрэй, вы кажаце пра тое, што 27 жніўня апошні шанец для вас вырвацца адтуль, дзе вы цяпер знаходзіцесь. Чаму так? Ну, глядзіце, вось за гэтыя амаль што 10 месяцаў мы прайшлі ўжо ўсе кругі ада, якія толькі ў нас маглі быць. І, як я казаў, Высшы суд Сербіі двойчы пастанаўляў мяне экстрадыраваць. Першы раз у снежні і другі раз напрыканцы траўня, 31 траўня. І першы раз мы падалі апеляцыю, мы яе выйгралі, і зараз мы падалі другі раз апеляцыю і павінны другі раз яе выйграць. Але больш за 2 разы ўжо магчымасці гуляць у гэтую гульню няма. Таму 27 жніўня гэта будзе апошні шанец для таго, каб выказацца перад судом, для таго, каб я і мае адвакаты маглі выказаць сваю пазіцыю і прадставіць усе тыя доказы, якія ў нас ёсць, а яны з'явіліся пасля таго, як мы падалі дакументы на апеляцыю, іх з'явілася яшчэ вельмі шмат. І пасля гэтага, вось гэта цікавая сітуацыя. Я не буду ведаць, што са мною адбудзецца менавіта ў дзень судовага паседжання, бо па сербскіх правілах і па сербскіх законах суд мае 30 дзён до 30 дзён, каб падумаць і потым даслаць гэтае рашэнне праз пошту. Таму вось пасля гэтага суда яшчэ трэба будзе чакаць рашэнне праз пошту. Спадар Андрэй, падавалася б, што пасля таго, як вас скрэслілі з базаў Інтэрполу і, па сутнасці, ёсць добрая навіна, што цяпер ужо ўсё вырашана. Але аказваецца, што ўсё зусім не вырашана чамусьці. Да, глядзіце, ўсё зусім не вырашана, і гэта такая інфармацыйная пастка, у якую уляпаліся шмат маіх сяброў, знаёмых, нават некаторыя журналісты, бо ўсе вырашылі, што калі мяне выкраслі з Інтэрпола, дык ужо ўсё зроблена. Чаму нічога не зроблена? Што на гэта кажа Сербія? Сербія кажа: слухайце, ну нас не цікавіць зараз Інтэрпол, мы зараз працуем з Беларусю па двухбаковых пагадненнях, а па двухбаковых пагадненнях мы яго ўтрымліваем і намагаемся экстрадыраваць, таму што Беларусь мае такія пагадненні і мае прамы запыт на Гнёта. І што нам той Інтэрпол? Мы ўжо не цікавімся тым Інтэрполам. І такая вельмі дзівосная сітуацыя склалася, бо мяне арыштоўвалі таму, што Інтэрпол, а экстрадыраюць зараз таму, што двухбаковыя пагадненні. Якія вашы аргументы, калі можна пра іх казаць сёння, для вашага вызвалення? Слухайце, аргументаў вельмі шмат. Я афіцыйна прызнаны палітычна зняволены 2 міжнароднымі арганізацыямі. І таксама Інтэрпол прызнаў афіцыйна сваю памылку. Інтэрпол афіцыйна сказаў, што мы памыліліся, бо розшук і арышт Андрэя Гнёта парушае статут Інтэрпола, пункт 2 і пункт 3. Гэта сказаў не я, гэта сказаў Інтэрпол. На першым судовым паседжанні, якое было яшчэ ўвесну, іх было 2, таму што яны былі вельмі доўгімі, таму што я прадставіў 78 розных доказаў таго, што мой пераслед палітычны. Таксама салідарнасць за мною выказалі такія арганізацыі, як Amnesty International і FIDH. Таксама CPJ, Committee of Protection of Journalists, амерыканская арганізацыя, Еўрапейская асацыяцыя журналістаў, Беларуская асацыяцыя журналістаў, Беларускі пен-цэнтр. Чаму пры гэтым улады вінавацяць вас у эканамічным злачынстве? Ці па сутнасці гэта пагроза для кожнага беларуса сёння, які знаходзіцца ў замежжы? Чаму лукашэнкаўскі рэжым утрымлівае журналістаў тут бай?
той же самый артыкул 243 частка другая. Чаму Алесь Беляцкі, чаму Бабарыка, чаму яшчэ дзесяткі і сотні палітвязняў, якія маюць такі ж эканамічны артыкул? Вельмі проста. Таму што Лукашенко сказаў: палітычных у нас няма, палітычных артыкулаў у нас няма. Таму якія артыкулы яны выкарыстоўваюць? Непалітычныя. Самы папулярны і самы просты артыкул – гэта артыкул 243. І ён таксама, і гэта было даследаванне журналістаў Deutsche Welle, ён таксама дазваляе абыходзіць правілы Інтэрпола. Бо калі падаць у Інтэрпол запыт, у якім будзе хоць намёк на палітычны пераслед, Інтэрпол яго заблочыць. Але калі падаць запыт аб тым, што гэта эканамічнае злачынства, і яно не мае пад сабою аніякіх палітычных падстаў, як вы бачыце, на маём прыкладзе, Інтэрпол не будзе разбірацца. Нават пагугліць Інтэрпол не можа. Адразу чалавека арыштоўваюць. Таму рэжым выкарыстоўвае гэты артыкул эканамічны як самы надзейны і самы просты пераслед актывістаў. І, канешне, што зараз вельмі дрэннае і над чым таксама працую я, над чым працуюць мае адвакаткі, над чым працуюць шматлікія актывісты, якія мне дапамагаюць, над чым працуе НАУ, я дакладна гэта ведаю, над чым працуе офіс Святланы Ціханаўскай. Мы працуем над тым, не толькі каб спасці маё жыццё, не толькі каб мяне выратаваць. Мы працуем над тым, каб прадухіліць такія кейсы ў будучыні. Таму што, на жаль, вы бачаеце, але не я першы, не я апошні. У гэтай сітуацыі вы гаворыце пра тое, што спадзяецеся на салідарнасць. 27 жніўня 11:00 у судзе ў Белградзе адбудуцца слуханні. Якая салідарнасць патрэбная? Чаго вы чакаеце? Салідарнасць, па-першае, чалавечая. Но мне патрэбна маральная падтрымка. Разумееце, гэта будзе ўжо які другі, трэці, гэта будзе ўжо трэці суд для мяне, які я чакаю 10 месяцаў. 7 месяцаў за кратамі, 3 месяцы у гэтай маленечкай кватэркі, як сабака ў нейкай коробцы. Да? Я не ведаю нават як гэта назваць. Ведаеце, я моцны, але ж я чалавек, мае рэсурсы абмежаваныя. Калі я бачу падтрымку, калі я бачу, што я не адзін, дык гэта надае мне моц. Гэта дае мне разуменне тое, што я не адзін ваюю на гэтым вялезным поле. Гэта вельмі важна з чалавечага пункту гледжання. Па-другое, вельмі важна медыйная падтрымка. Вельмі важна палітычная падтрымка, дыпламатычная падтрымка. Вельмі важна гучнасць, таму што мы ведаем, то зло, яно робіцца ў цішыні. Не толькі грошы робяцца у цішыні, не толькі каханне робіцца ў цішыні. Зло, яно таксама любіць цішыню. Я кажу ўсім, калі ласка, беларусы, не маўчыце. Калі з вамі, ці з вашымі сябрамі, ці з кімсьці яшчэ робіцца нешта дрэннае, кажыце пра гэта. Вы адразу крычыце пра гэта журналістам. Журналісты – гэта чацвёртая ўлада. На маём прыкладзе я магу вам сказаць, пакуль пра мяне не сталі казаць журналісты, пакуль мой кейс не зрабіўся публічным, ніхто мне не дапамагаў, ніхто пра мяне не верыў, ніхто пра мяне не ведаў. І, ведаеце, у мяне таксама была цяжкая сітуацыя, бо дзеля таго, каб Сосбай існаваў, дзеля таго, каб мы са спартоўцамі рабілі нашу ініцыятыву, з самага першага дня мы дамовіліся, у нас была дамова, то я павінен сысці ў цень, сысці ў абсалютную цень, што я павінен хаваць сваю персону настолькі, щоб нават ніхто не ведаў майго імя. І ведаеце, мне ніколі не патрэбна была слава. Вы не ведалі пра мяне. Вы не ведалі пра мяне. Ніхто пра мяне не ведаў. А гэта азначае, што мы добра рабілі сваю справу. І што я добра рабіў сваю справу. Але калі я апынуўся ў бядзе, дык трэба было ўжо нейкі дыранон рабіць. Трэба было ўжо паказваць свой твар. Трэба было ўжо расказваць, хто я такі. І ведаеце, былі тыя спекулянты і мярзотнікі, якія казалі: «Да мы яго не ведаем наогул. Да мы наогул не ведаем, хто гэта такі. Адкуль ён узяўся, гэты гнёт?» Я ж ведаю, што все ведалі, все, каму патрэбна было ведаць, добра ведалі мяне. То бок, я
заклікаю беларусаў, калі ласка, калі робіцца з вами бяда, крычыце аб гэтым, просто гучна крычыце і звязвайцеся з медыа, бо гэта чацвёртая ўлада. Дзякую за гэтыя словы і спадару Андрэя, спадзяюся, што ўсё ж такі ўсё вырашыцца на вашу карысць. Мы сочым за гэтай тэмай вельмі уважліва. Дзякую і трымаем пальцы крыжамі, як кажуць. Дзякуй за гэтую размову. Верым, можам, пераможам, як мы казалі на пратэстах, і да, не здамося, жыве Беларусь. Жыве вечна журналіст, рэжысёр, актывіст Андрэй Гнёт на відэасувязі. У сённяшнім выданні Белсадзум усё, але мы працягваем сачыць за падзеямі. Будзьма разам, Сергей Падсасонны. Да сустрэчы.